Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 25. Партос. Замест таго, каб вярнуцца проста дадому, Д'Артаньян спыніўся ля дзвярэй спадара дэ Трэвіля і шпарка ўзбег па лесвіцы. Цяпер ён вырашыў расказаць усё, што здарылася. Спадар дэ Трэвіль, несумненна, даў бы яму добрую параду адносна ўсёй гэтай справы. Акрамя таго, спадар дэ Трэвіль бачыўся з каралевай амаль штодня і мог бы даведацца ад яе вялікасці нешта пра тую бедную маладую жанчыну, якой, несумненна, вельмі дорага даводзілася плаціць за адданасць сваёй гаспадыні. Спадар дэ Трэвіль слухаў аповед юнака з сур'ёзнасцю, якая сведчыла, што ён бачыў у гэтым выпадку нешта большае, чым рамантычную прыгоду. Калі Д'Артаньян скончыў, ён сказаў: гэта ўсё аддае яго правялебнасцю за цэлы лье. Але што ж рабіць? Спытаў Д'Артаньян. Нічога, зусім нічога цяпер, акрамя таго, каб пакінуць Парыж як мага хутчэй, як я ўжо казаў. Я пабачу каралеву. Я раскажу ёй падрабязнасці знікнення гэтай няшчаснай жанчыны, пра якую яна, безумоўна, нічога не ведае. Яна зможа дзейнічаць згодна з гэтай інфармацыяй і, калі вы вернецеся, я, магчыма, буду мець для вас добрыя навіны. Давярайце мне. Д'Артаньян ведаў, што, хоць спадар дэ Трэвіль і гасконец, ён не з тых, хто дае пустыя абяцанні. І што, калі ўжо абяцае, зробіць больш, чым абяцаў. Ён пакланіўся яму, поўны ўдзячнасці за дапамогу і мінулую, і будучую. А паважаны капітан, які, са свайго боку, адчуваў шчырую сімпатыю да гэтага храбрага і рашучага юнака, паціснуў яго руку і пажадаў прыемнай дарогі. Вырашыўшы неадкладна выканаць параду спадара дэ Трэвіля, Д'Артаньян накіраваўся на вуліцу Фасуае, каб наглядаць за зборам сваіх рэчаў. Падыходзячы дадому, ён заўважыў спадара Банасье ў ранішнім строі на парозе. Усё, што насцярожаны планшэ казаў яму напярэдадні пра злавесны характар старога чалавека, адразу прыйшло Д'Артаньяну на памяць. Ён прыгледзеўся да яго з нашмат большай увагай. Сапраўды, акрамя той жаўтлявай, хваравітай бледнасці, што сведчыць пра жоўць у крыві, хоць гэта магло быць выпадковым, Д'Артаньян заўважыў нешта ліхадзейскае ў зморшчынках яго твару. Злодзей не смяецца так, як сумленны чалавек. Крывадушнік не плача слёзамі чалавека добрасумленнага. Усякая хлусня – гэта маска, і якой бы майстэрскай яна ні была, крыху ўважлівасці заўсёды хопіць, каб адрозніць яе ад сапраўднага твару. Так што Д'Артаньяну здалося, што спадар Банасье насіў маску, і вельмі непрыемная. Ад гэтага пачуцця агіды ён хацеў прайсці міма, не вітаючыся. Але, як і ўчора, спадар Банасье сам загаварыў з ім. «А, малады чалавек», – сказаў ён, – «здаецца, вы весела праводзіце ночы. 7 гадзіна раніцы, халера, вы, відаць, выварочваеце звычай наадварот. Вяртайцеся дадому тады, калі ўсе астатнія выходзяць». «Вам, спадар Банасье, дакладна нельга папракаць іншых у такім», – адказаў юнак. «Вы – узор парадку. Сапраўды, калі чалавек мае маладую прыгожую жонку, яму няма патрэбы шукаць шчасце дзе-небудзь яшчэ. Яно само прыходзіць. Ці не так, спадар Банасье?» Банасье збялеў, як палатно, і скрывіўся жудаснай усмешкай. «А, – вымавіў ён, – вы дасціпны жартаўнік. Але дзе ж вас, д'ябла, насіла ўчора ноччу, малады пане? На скрыжаваннях, відаць, не вельмі чыста». Д'Артаньян паглядзеў на свае боты, усе ў гразі, але тым самым позіркам зірнуў і на абутак самога гандляра. І можна было сказаць, што абодва яны хадзілі па адной і той жа гразі. Або, хутчэй, у адным і тым жа месцы. І тут раптам у Д'Артаньяна ўзнікла думка. Той маленькі тоўсценькі стары, той лакей у цёмнай вопратцы, якога бязлітасна штурхалі ўзброеныя людзі, гэта быў сам Банасье. Муж узначаліў выкраданне ўласнай жонкі. Д'Артаньяну моцна захацелася схапіць гандляра за глотку і задушыць. Але, як ужо было сказана, ён быў вельмі разважлівым юнаком і стрымаўся. Аднак тая рэзкая змена выразу на яго твары так напалохала Банасье, што ён паспрабаваў адступіць на крок. Але,
стаяўшы перад напалову зачыненымі дзвярыма, не змог паварухнуцца далей. «Ах, вы жартуеце, паважаны!» — сказаў д'Артаньян. «Мне здаецца, што калі маім ботам патрэбная губка, то вашым панчохам і чаравікам таксама не зашкодзіла б шчотка. Ці не вы таксама трохі гулялі ўначы, пані Бонасье? Д'ябал, не прабачыць для чалавека вашага ўзросту, і яшчэ з такой прыгожай жонкай!» «Божачкі, не!» — сказаў Бонасье. «Учора я ездзіў у Сен-Мандэ даведацца пра слугу. Ён мне край як патрэбны, а дарогі былі такія брудныя, што я сапсаваў увесь абутак. Я яшчэ не паспеў яго пачысціць». Назва месца, якую прыдумаў Бонасье, яшчэ больш пацвердзіла падазрэнне д'Артаньяна. Ён выбраў Сен-Мандэ, бо Сен-Мандэ у цалкам супрацьлеглым баку ад Сен-Клу. Гэта супадзенне прынесла д'Артаньяну першую кроплю суцяшэння. Калі Бонасье ведае, дзе яго жонка, то, ужыўшы крайнія меры, можна прымусіць гандляра раскрыць рот і вымавіць свой сакрэт. Пытанне толькі ў тым, як зрабіць з гэтай верагоднасці пэўнасць. «Даруйце, дарагі спадар Бонасье, што я без лішніх цырымоній», — сказаў д'Артаньян, «але нічого так не выклікае смагу, як недасып. Я паміраю ад смагі. Дазвольце мне выпіць шклянку вады ў вашым пакоі. Вы ведаеце, суседзі ніколі ў такім не адмаўляюць». Не чакаючы адказу, ён хутка ўвайшоў у дом і кінуў востры позірк на ложак. Той не быў крануты. Бонасье не спаў уначы. Ён вярнуўся толькі гадзіну-дзве таму. Ён суправаджаў жонку да месца зняволення ці, прынамсі, да першага пераезду. «Дзякуй, спадар Бонасье», — сказаў д'Артаньян, дапіўшы шклянку. «Вось і ўсё, што мне было трэба. Цяпер падымуся да сябе. Скажу планшэ, каб пачысціў мае боты, а калі скончыць, магу, калі хочаце, паслаць яго пачысціць і ваш абутак». Ён пакінуў гандляра зусім ашаломленага такім дзіўным развітаннем, і ўжо ў дзвярах той пачаў думаць, ці не сказаў ён лішняга. Наверсе д'Артаньян застаў планшэ ў вялікім жаху. «Ах, пане!» — закрычаў планшэ, ледзь убачыўшы гаспадара. «Вось яшчэ бяда! Я думаў, вы ўжо ніколі не вернецеся». «Што здарылася цяпер, планшэ?» — спытаў д'Артаньян. «О, дам вам 100, дам 1000 магчымасцяў здагадацца, пане, хто прыходзіў сюды ў вашу адсутнасць». «Калі?» «Паўгадзіны таму, пакуль вы былі ў спадара дэ Трэвіля». «Хто ж? Кажы». «Спадар дэ Кавуа». «Спадар дэ Кавуа? Асабіста? Капітан гвардыі кардынала? Ён самы. Ён прыйшоў арыштаваць мяне?» «Няма сумневаў, пане, хоць і паводзіў сябе вельмі лісліва». «Няўжо ён быў такі салодкі?» «Ён быў увесь як мёд, пане». «Вось як?» «Ён сказаў, што прыходзіць ад імя яго правялебнасці, які вам жадае дабра і просіць прайсці з ім у палац кардынала». «І што ж ты яму адказаў?» «Што гэта немагчыма, бо вас няма дома, што ён мог сам бачыць». «Што ж ён сказаў тады?» «Што вы абавязкова павінны завітаць да яго цягам дня». Пасля ён ціха дадаў: «Скажыце вашаму гаспадару, што яго правялебнасць вельмі добра да яго настроены, і што ягоная ўдача, магчыма, залежыць ад гэтай размовы». «Слабавата расстаўлена пастка для кардынала», — адказаў малады чалавек з усмешкай. «О, я адразу заўважыў пастку і адказаў, што вы будзеце ў роспачы, калі вернецеся». «Куды ён паехаў?» — спытаў тады спадар дэ Кавуа. «У Труа, у Шампань», — адказаў я. «І калі ён выправіўся?» «Учора вечарам». «Планшэ, мой сябар», — перабіў д'Артаньян, «ды ты сапраўдны скарб». «Зразумейце, пане», — адказаў планшэ. «Я падумаў, што, калі вы пажадаеце, яшчэ будзе час убачыць спадара дэ Кавуа і абвергнуць мае словы, сказаўшы, што вы яшчэ не з'ехалі. Хлусня лягла б на мяне, а я, не будучы шляхціцам, магу сабе дазволіць схлусіць». «Трымайся бадзёра, планшэ, ты захаваеш сваю рэпутацыю чалавека праўдзівага. Праз 15 хвілін мы выязджаем». «Гэта і ёсць парада, якую я хацеў даць, пане. А калі не занадта цікаўлюся, куды мы?» «Д'ябал, у супрацьлеглы бок ад таго, які ты назваў. Акрамя таго, ты ж не менш за мяне хочаш даведацца пра Грымо, Мушкетона і Базена, як я пра Атоса, Партоса і Араміса». «Так, пане», — адказаў планшэ. «І я паеду, як толькі вам будзе зручна. Шчыра кажучы, правінцыйнае паветра цяпер куды лепш падыходзіць нам, чым паветра Парыжа».
Так что... Так что збірай наш багаж, планше, і едзем. А я выйду асобна, каб ніхто не заўважыў. Сустрэнемся ў стайнях гвардыі. І дарэчы, планше, я думаю, ты меў рацыю наконт нашага гаспадара. Ён сапраўды нейкі брыдкі, нізкі тып. Ах, пане, паверце майму слову, калі я нешта кажу. Я фізіянаміст, запэўніваю вас. Д'Артаньян выйшаў першы, як і дамаўляліся. Потым, на ўсякі выпадак, ён накіраваўся да дамоў у сваіх трох сяброў. Навін пра іх не было. Быў толькі адзін ліст, духмяны, з прыгожым дробным почыркам, для Араміса. Д'Артаньян узяў яго з сабой. Праз 10 хвілін планшет далучыўся да яго ў стайнях гвардыі. Д'Артаньян, каб не губляць часу, сам асядлаў свайго каня. «Цудоўна», — сказаў ён планше, калі той прымацаваў сакваяж. «А цяпер асядлай астатніх трох». «Вы думаеце, пане, што мы хутчэй паедзем з 2 канямі на чалавека?» — спытаў планше сваім звыклым хітраватым тонам. «Не, пане дурань», — адказаў Д'Артаньян. «Але маючы 4 коні, мы зможам прывесці назад 3 сяброў, калі нам пашанцуе знайсці іх жывымі». «Шанец невялікі», — прабурчаў планше, «але нельга страчваць надзею на Божую міласць». «Амінь», — сказаў Д'Артаньян, усаджваючыся ў сядло. Пакідаючы стайні, яны разышліся ў розныя бакі. Адзін мусіў пакінуць Парыж праз браму Ла-Вілет, другі праз браму Монмартры, каб сустрэцца па-за Сен-Дэні. І гэтая стратэгічная хітрасць, выкананая з дакладнасцю, прынесла найлепшыя вынікі. Д'Артаньян і планше уехалі ў П'ерфіт разам. Планше меў уласцівасць станавіцца смялейшым пры дзённым святле, але ягоная прыродная асцярожнасць не пакідала яго ні на імгненне. Ён памятаў кожны выпадак з папярэдняй паездкі і лічыў любога сустрэчнага на дарозе ворагам. Таму яго капялюш не выходзіў з рук, што выклікала ў Д'Артаньяна строгія заўвагі. Той баяўся, што праз такую залішнюю ветлівасць людзі падумаюць, быццам планше, слуга нейкага нікчэмнага гаспадара. Аднак, ці то вандроўнікі сапраўды крыналіся ветлівасцю планше, ці то на дарозе Д'Артаньяна на гэты раз не было пастаўлена засад, але абодва падарожнікі без прыгод дабраліся да Шантыі і спыніліся ў гасцініцы святога Марціна, у той самай, дзе ўжо былі падчас сваёй першай паездкі. Гаспадар, убачыўшы юнака з лакеем і 2 лішнімі коньмі, паважліва выйшаў насустрач. Пераадолеўшы ўжо 11 лье, Д'Артаньян палічыў, што час спыніцца, незалежна ад таго, быў Партос тут ці не. Гасконец не хацеў адразу пытацца, што здарылася з мушкецёрам. Таму Д'Артаньян, нічога не распытваючы, злез з каня, даручыў яго планше, увайшоў у маленькі пакой і загадаў гаспадару прынесці бутэльку найлепшага віна і як мага лепшы сняданак. Гэта яшчэ больш умацавала добрую думку гаспадара пра падарожніка. Усё было пададзена з цудоўнай спрытнасцю. Гвардзейскі полк набіралі з лепшых людзей каралеўства, і Д'Артаньян, які падарожнічаў з лакеем і 4 выдатнымі коньмі, нягледзячы на простую форму, не мог не выклікаць у павагу. Гаспадар сам пажадаў яго абслужыць. Д'Артаньян заўважыў гэта, загадаў прынесці 2 кубкі і пачаў размову. «Слова гонару, мой добры гаспадар», — сказаў ён, наліваючы віно ў абодва кубкі. «Я прасіў бутэльку вашага лепшага віна. І калі вы мяне падманулі, кара вам будзе ў тым жа. Я ненавіджу піць у адзіноце, таму давядзецца піць са мной. Бярыце кубак і вып'ем. Але за што вып'ем, каб нікога не пакрыўдзіць? Вып'ем за росквіт вашай установы». «Ваша светласць аказваеце мне вялікі гонар», — адказаў гаспадар, «і шчыра дзякую за добрае пажаданне». «Але не ганарыцеся», — сказаў Д'Артаньян. «У маім тосце больш эгаізму, чым вам здаецца, бо толькі ў добрай карчме падарожнік атрымлівае добры прыём. Там, дзе справы ідуць кепска, усё перакулена, і вандроўнік церпіць ад незручнасцяў. Я шмат падарожнічаю, асабліва гэтай дарогай, і хачу, каб усе гаспадары карчом былі паспяховымі». «Мне здаецца, — сказаў гаспадар, — што я ўжо меў гонар бачыць вас раней». «Так, я праязджаў праз Шантыі разоў 10, і 34 разы абавязкова спыняўся ў вас. Я ж быў тут усяго 10 дзён таму. Суправаджаў сяброў мушкецёраў, адзін з якіх, дарэчы, меў спрэчку з чужынцам,
які сам шукаў сваркі. Не ведаю, з якой прычыны. Дакладна так, сказаў гаспадар. Памятаю выдатна. Ваша светласць маеце на ўвазе гаспадара Партоса? Так, гэта імя майго таварыша. Божухна, дарагі гаспадар, скажыце, ці не здарылася з ім штосьці? Ваша светласць, напэўна, заўважылі, што не змог працягнуць падарожжа. Вядома, ён абяцаў далучыцца да нас, і мы яго так і не бачылі. Ён зрабіў нам гонар застацца тут. Як гэта гонар застацца? Так, пане, у гэтым доме. І мы нават трохі непакоімся. Чаму? З-за пэўных выдаткаў, якія ён зрабіў. Ну, але якія б выдаткі ён не зрабіў, упэўнены, што ён здольны іх аплаціць. Ах, пане, вы даеце мне надзею. Мы зрабілі значныя авансы, а сёння раніцай хірург заявіў, што калі спадар Партос яму не заплаціць, дык ён звернецца да мяне, бо гэта я яго выклікаў. Значыць, Партос паранены? Я не магу вам сказаць, пане. Як гэта не можаце? Хіба не вы не павінны ведаць лепш за ўсіх? Так, але ў нашым становішчы нельга гаварыць усё, што ведаем, асабліва пасля таго, як нам патлумачылі, што за язык будуць адказваць нашы вушы. Ну добра, я магу пабачыць Партоса? Вядома, пане. Падыміцеся па лесвіцы справа, на першы паверх і пастукайце ў першыя дзверы. Толькі папярэдзьце яго, што гэта вы. Навошта? Бо, пане, з вамі можа здарыцца непрыемнасць. Якая яшчэ, дзеля Бога? Спадар Партос можа падумаць, што вы чалавек з дому, і ў парыве гневу пракалоць вас з шпагай ці прастрэліць галаву. Ды што ж вы з ім зрабілі? Папрасіў у яго грошай. Д'ябал! А, гэта я разумею. Тое патрабаванне Партос вельмі дрэнна пераносіць, калі ў яго пусты кашалёк. Але я ведаю, што цяпер у яго павінны быць грошы. Мы таксама думалі, пане. У нас у доме ўсё вельмі дакладна. Рахункі мы выпісваем штотыдзень. Праз 8 дзён падалі яму наш рахунак. Але, відаць, трапілі ў няўдалы момант, бо варта было загаварыць пра гэта, як ён паслаў нас да ўсіх д'яблаў. Што праўда, напярэдадні ён гуляў. Гуляў напярэдадні. І з кім? О, хто ж скажа, пане. З нейкім спадаром, які праязджаў гэтай дарогай. Партос прапанаваў яму партыю ў ланскнехт. А, вось яно што. І гэты небарака прайграў усё, што меў? Нават каня, пане. Бо калі спадар ужо збіраўся з'язджаць, мы заўважылі, што яго лакей асядлаў каня спадара Партоса разам з конем свайго гаспадара. Калі мы звярнулі на гэта ўвагу, спадар адказаў, каб мы не лезлі не ў сваю справу, бо гэты конь належыць яму. Мы таксама паведамілі пра гэта спадару Партосу, але ён сказаў, што мы нягоднікі, калі сумняемся ў слове шляхціца, і што, раз той сказаў, што конь ягоны, значыць, так яно і ёсць. Увесь Партос, прамармытаў д'Артаньян. Тады, працягваў гаспадар, я адказаў, што калі мы, відаць, не зможам паразумецца конт аплаты, спадзяюся, ён, па меншай меры, зробіць гонар і пераедзе да майго брата, гаспадара Залатога Арла. Але спадар Партос адказаў, што паколькі мой дом найлепшы, ён застанецца тут. Гэта было занадта прыемна, каб я мог настойваць на яго ад'ездзе. Таму я толькі папрасіў яго аддаць свой пакой, найлепшы ў карчме, і задаволіцца прыемным пакойчыкам на 3-м паверсе. Але спадар Партос сказаў, што кожную хвіліну чакае сваю каханку, адну з найвышэйшых дам пры двары, і я сам, маўляў, павінен разумець, што пакой, якім ён аказвае мне гонар карыстацца, і без таго занадта сціплы для візіту такой асобы. Тым не менш, прызнаўшы, што ён, уласна кажучы, мае рацыю, я палічыў патрэбным настойваць. Але, не жадаючы нават спрачацца са мной, ён узяў адзін з пісталетаў, паклаў на стол і сказаў, што пры першым жа слове пра пераезд, у доме ці па-за ім, ён прастрэліць галаву таму, хто будзе настолькі неразумны, каб умешвацца ў справы, якія яго не тычацца. З таго часу, пане, у яго пакой заходзіць толькі слуга. Што, мушкетон тут? Так, пане. Праз 5 дзён пасля вашага ад'езду ён вярнуўся, ды яшчэ ў вельмі кепскім стане. Відаць, і на яго шляху былі непрыемнасці. На бяду, ён нашмат спрытнейшы за гаспадара. Дзеля яго ён робіць усё. І, мяркуючы, што мы можам яму ў чымсьці адмовіць,
бярэ ўсё, што хоча, не пытаючы дазволу. Што праўда, сказаў д'Артаньян. Я заўсёды адзначаў у мушкетона вялікі розум і адданасць. Магчыма, пане, але калі б мне нават 4 разы на год даводзілася сутыкацца з такім розумам і такой адданасцю, я б даўно абанкруціўся. Не, Партос вам заплаціць. Любімца вялікай дамы не дазволяць мучыць за такую дробязь, як гэты доўг. Калі б я адважыўся сказаць, што думаю з гэтай нагоды, што думаеце? Лепш сказаць, што ведаю. Што ведаеце? Нават больш, у чым упэўнены? І ў чым жа вы так упэўнены? Сказаў бы, што я ведаю гэтую вялікую даму. Вы? Так, я. І як жа вы пра яе даведаліся? О, пане, калі б я мог спадзявацца на ваш давер? Кажыце, словам шляхціца, вы не пашкадуеце аб сваёй даверлівасці. Ну, пане, разумееце, трывога прымушае нас рабіць розныя рэчы. І што ж вы зрабілі? Нічога такога, што не адпавядала паводзінам прыстойнага крэдытора. Далей. Спадар Партос пакінуў нам ліст да сваёй герцагіні і загадаў кінуць яго на пошту. Гэта было яшчэ да вяртання слугі. Сам ён не мог выйсці з пакоя, таму даручыў гэта нам. І, замест таго, каб кінуць ліст на пошту, што ніколі не бывае цалкам бяспечна, я скарыстаў паездку аднаго з хлопцаў у Парыж і загадаў яму перадаць гэты ліст герцагіні ў рукі. Так я, па сутнасці, выканаў волю спадара Партоса, які прасіў нас як мага лепш паклапаціцца пра гэты ліст. Ці не так? Амаль што. Дык вось, пане, ці ведалі вы, хто гэтая вялікая дама? Не, я толькі чуў, як Партос пра яе гаварыў. Ці ведаеце вы, хто такая гэта нібыта герцагіня? Я ж паўтараю вам, я не ведаю. Дык гэта старая жонка аднаго пракурора з Шатле, пане, на прозвішча мадам Какінар, якая, хоць ёй не менш за 50, усё яшчэ гневаецца з-за рэўнасці. Мне адразу падалося дзіўным, што прынцэса жыве на вуліцы Узурс. Але як вы гэта ўсё даведаліся? Бо яна страшэнна раззлавалася, атрымаўшы ліст, і сказала, што спадар Партос ветрагон, і што яна ўпэўнена, рану ён атрымаў з-за нейкай жанчыны. Дык ён паранены? О божа мілы, што я нагаварыў? Вы сказалі, што Партос атрымаў рану шпагай. Так, але ён так строга забараніў мне пра гэта казаць. І чаму? Як жа, пане? Бо ён хваліўся, што пераможа гэтага незнаёмца, з якім вы пакінулі яго ў спрэчцы. А незнаёмец, наадварот, нягледзячы на ўсю браваду, імгненна пракалоў Партоса. Паколькі спадар Партос вельмі хваліўся, ён патрабуе, каб ніхто не ведаў пра рану, акрамя герцагіні, якую ён хацеў уразіць аповедам пра сваю прыгоду. І ад гэтай раны ён вымушаны ляжаць у ложку? Ах, ды яшчэ як, запэўніваю вас. Душа вашага сябра, трэба думаць, вельмі моцна трымаецца за ягонае цела. Дык вы там былі? Пане, я пайшоў за імі з цікаўнасці і бачыў бойку так, што яны мяне не бачылі. І што ж адбылося? О, справа была кароткая, запэўніваю. Яны сталі ў стойкі. Незнаёмец зрабіў фінт і ўкол. Так хутка, што калі спадар Партос паспрабаваў парыраваць, у яго ўжо была шпага ў грудзях. Ён адразу зваліўся на спіну. Незнаёмец паставіў яму да горла наканечнік шпагі, і Партос, адчуўшы сябе ў руках праціўніка, прызнаў сябе пераможаным. Тады незнаёмец спытаў ягонае імя і, даведаўшыся, што гэта Партос, а не д'Артаньян, дапамог яму падняцца, адвёў назад у карчму, сеў на каня і знік. Значыць, ён шукаў сваркі са спадаром д'Артаньянам. Відаць так. І вы не ведаеце, што з ім сталася? Не, я ніколі яго не бачыў да таго моманту і не бачыў пасля. Што ж, цяпер я ведаю ўсё, што хацеў. Пакой Партоса, вы кажаце, на першым паверсе, нумар 1. Так, пане, найлепшы пакой у карчме. Я мог бы здаць яго ўжо разоў 10. Ба, будзьце спакойныя, сказаў д'Артаньян, усміхаючыся. Партос заплаціць вам грашыма герцагіні Какінар. О, пане, хоць жонка пракурора, хоць герцагіня, абы толькі развязала гаманец, мне ўсё адно. Але яна рашуча адказала, што стамілася ад патрабаванняў і нявернасці спадара Партоса і не дашле яму нічога.
І вы перадалі гэты адказ свайму госцю? Мы вельмі пастараліся гэтага не рабіць. Ён бы адразу зразумеў, як менавіта мы выканалі яго даручэнне. Значыць, ён усё яшчэ чакае грошай? О так, паня. Учора ён зноў напісаў, але на гэты раз ліст кінуў на пошту яго слуга. Вы кажаце, жонка пракурора старая і непрыгожая? Не менш за 50, паня, і зусім непрыгожая, паводле аповеду Пато. У такім разе можаце быць спакойны. Хутка змягчэе. Ды і Партос не можа быць вялікім даўжніком. Як гэта невялікім? Ужо 20 пістоляў, не лічачы доктара. Ён сабе ні ў чым не адмаўляе. Адразу відаць, што прызвычаіўся жыць шырока. Нічога, калі яго каханка яго пакіне, ён знойдзе сяброў. Я гэта абяцаю. Дык вось, дарагі гаспадар, не турбуйцеся і працягвайце даглядаць яго, як патрабуе яго становішча. Пан паабяцаў мне не казаць пра жонку пракурора і ні словам не згадваць пра рану. Так, маеце маё слова. О, ён бы мяне забіў. Не бойцеся, ён не такі ўжо д'ябал, якім здаецца. Прамовіўшы гэта, Д'Артаньян падняўся наверх, пакінуўшы гаспадара куды больш спакойным адносна двух рэчаў, якія, відаць, найбольш яго турбавалі доўгу і ўласнага жыцця. На вяршыні лесвіцы, на самых бачных дзвярах калідора, была чорнымі чарніламі выведзена велізарная лічба 1. Д'Артаньян пастукаў і, пачуўшы знутры ўваходзьця, зайшоў у пакой. Партос ляжаў у ложку і граў у ланскнехт з мушкетонам, каб не губляць формы. Перад агнём вярцелася шампурына з курапаткамі, а з абодвух бакоў вялікага каміна над двумя жароўнямі кіпелі дзве каструлі, адкуль ішоў двайны пах труса і рыбнага рагу, радасны для нюху. Акрамя таго, Д'Артаньян заўважыў, што верх шафы і мармур камоды былі заваленыя пустымі бутэлькамі. Пры з'яўленні сябра Партос гучна закрычаў ад радасці, а мушкетон, паважліва падняўшыся, саступіў яму месца і пайшоў паглядзець за двумя каструлямі, за якія, відаць, нёс асабістую адказнасць. «А, д'ябал, ды гэта ты!» — сказаў Партос Д'Артаньяну. «Сардэчна вітаю! Даруй, што не паднімаюся насустрач, але...» — дадаў ён з пэўнай трывогай, паглядаючы на Д'Артаньяна. «Ты ж ведаеш, што са мной здарылася?» «Не». «Дык гаспадар табе нічога не сказаў?» «Я толькі даведаўся, што ты тут, і адразу ж падняўся». Партос, здаецца, уздыхнуў лягчэй. «І што ж з сабой здарылася, дарагі Партос?» — працягнуў Д'Артаньян. «Дык вось, калі я зрабіў выпад у свайго праціўніка, якога ўжо тройчы закрануў і хацеў скончыць 4-м ударам, я стаў на камень, паслізнуўся і нацягнуў калена. Сапраўды? Клянусь гонарам, на шчасце для нягодніка, бо я пакінуў бы яго тут жа мёртвым, запэўніваю цябе». «І што з ім сталася?» «О, не ведаю. Яму хапіла, і ён з'ехаў, не дачакаўшыся працягу. А ты, дарагі Д'Артаньян, што з табой здарылася?» «Значыць, гэтае расцяжэнне калена, — сказаў Д'Артаньян, — мой дарагі Партос трымае цябе ў ложку? Божа мой, толькі ўсяго. Праз некалькі дзён я зноў буду на нагах. Чаму ж ты не даў адвезці сябе ў Парыж? Табе ж тут, напэўна, страшэнна сумна». «Так я і збіраўся. Але, мой дарагі сябра, мушу табе ў нечым прызнацца». «І ў чым жа?» «А ў тым, што, паколькі мне, як ты кажаш, было страшэнна сумна, а ў кішэні ў мяне было б 75 пістоляў, якія ты мне раздаў, каб сябе забаўляць, я запрасіў аднаго спадара, што праязджаў міма, падняцца да мяне і прапанаваў яму кінуць косці. Ён прыняў выклік і, сумленнае слова, мае 75 пістоляў перайшлі з маёй кішэні ў яго, не лічачы каня, якое ён выйграў дадаткова. А ты сам, дарагі Д'Артаньян?» «Што ты хочаш, дарагі Партос? Чалавеку не даецца ўдача ва ўсім», — сказаў Д'Артаньян. «Ведаеш прымаўку? Нешчаслівы ў гульні, шчаслівы ў каханні. Ты занадта шчаслівы ў каханні, каб гульня не брала рэванш. Якая табе справа да капрызаў фартуны? Ты ж, шчаслівы нягоднік, маеш сваю герцагіню, якая не можа не прыйсці табе на дапамогу». «Дык вось бачыш, мой дарагі Д'Артаньян, які я няўдачнік у гульні.
адказаў Партос з самым бестурботным выглядам у свеце. Я напісаў ёй, каб выслала мне з паўсотні луідораў, у якіх я меў абсалютную патрэбу з-за майго няшчасця. Ну, ну, відаць, яна ў маёнтку, бо не адказала. Сапраўды? Не, таму учора я напісаў ёй другі ліст, яшчэ больш настойлівы, чым першы. Але паколькі ты тут, дарагі сябра, давай лепш пагаворым пра цябе. Прызнаюся, я ўжо пачынаў сур'ёзна турбавацца. Але гаспадар, здаецца, вельмі нядрэнна з табой абыходзіцца, дарагі Партос, сказаў Д'Артаньян, паказваючы хвораму на поўныя каструлі і пустыя бутэлькі. Так сабе, адказаў Партос. Толькі 3 ці 4 дні таму гэты нахабны чалавек паказаў мне рахунак, і мне давялося выставіць з пакоя і яго, і рахунак. Так што цяпер тут я, можна сказаць, як заваёўнік, што трымае пазіцыю, сваю здобыч. Вось чаму, бачыце, я ўвесь час баюся, як бы мяне не прымусілі здацца, і таму ўзброены да зубоў. І тым не менш, засмяяўся Д'Артаньян, мне здаецца, ты час ад часу робіш вылазкі. І ён зноў паказаў на бутэлькі і каструлі. На жаль, не я, сказаў Партос. Гэтае праклятае калена не дае мне выйсці з ложка. Але мушкетон вандруе ў пошуках ежы і прыцягвае здобыч. Мілы мушкетон, бачыш, у нас падмацаванне, значыць, трэба павялічыць і колькасць ежы. Мушкетон, сказаў Д'Артаньян, ты павінен зрабіць мне адну паслугу. Якую, пане? Трэба, каб ты адкрыў свой сакрэт планшэ. Можа здарыцца, што і мяне абложаць. І мне не пашкодзіла б, каб ён умеў даставіць мне такія ж выгоды, якімі ты радуеш свайго гаспадара. Божухна, пане, няма нічога прасцейшага, сціпла адказаў мушкетон. Трэба толькі быць дасціпным, вось і ўсё. Я вырас у вёсцы, а мой бацька ў вольны час быў трохі браканьерам. І што ж ён рабіў у астатні час? Займаўся рамяством, якое мне заўсёды здавалася вельмі прыстойным. Якім? Тады ж была вайна паміж каталікамі і гугенотамі. І, бачачы, як каталікі вынішчаюць гугенотаў, а гугеноты каталікоў, і ўсё гэта ў імя рэлігіі, ён выпрацаваў сабе змешаную веру, якая дазваляла яму быць то каталіком, то гугенотам. Ён меў звычку хадзіць са стрэльбай за плячыма ўздоўж жывых платоў уздоўж дарог. І, калі бачыў каталіка, што ішоў адзін, у яго ў душы адразу браў верх пратэстанцкі запал. Ён апускаў стрэльбу ў яго бок, а калі да яго заставалася крокаў 10, пачынаў размову, якая амаль заўсёды заканчвалася тым, што падарожны ахвотна аддаваў яму свой гаманец, каб захаваць жыццё. Самой сабой зразумела, калі ён бачыў гугенота, яго раптам напаўняў такі гарачы каталіцкі запал, што ён не мог зразумець, як яшчэ чвэрць гадзіны таму сумняваўся ў перавазе нашай святой веры. Што да мяне, пане, дык я каталік. Бацька, верны сваім прынцыпам, зрабіў майго старэйшага брата гугенотам. І чым скончыўся лёс гэтага годнага чалавека? Спытаў Д'Артаньян. О, самым няшчасным чынам, пане. Аднойчы яго заспелі на самотнай дарозе гугенот і каталік, з якімі ён ужо меў справу раней, і якія яго пазналі. Яны з'ядналіся супраць яго і павесілі на дрэве. Потым зайшлі ў карчму ў суседняй вёсцы хваліцца сваім подзвігам. А мы з братам якраз там пілі. І што вы зрабілі? Спытаў Д'Артаньян. Мы спакойна даслухалі іх гісторыю да канца, адказаў мушкетон. Потым, калі яны выйшлі з карчмы і разышліся ў розныя бакі, брат схаваўся ля дарогі, якой пайшоў каталік, а я ля дарогі гугенота. Праз 2 гадзіны ўсё было скончана. Мы толькі дзівіліся прадбачлівасці нашага нябожчыка бацькі, які паклапаціўся выхаваць аднаго сына каталіком, а другога гугенотам. Што ж, мушу прызнаць, як ты і кажаш, твой бацька быў вельмі разумны чалавек. І ты кажаш, у вольны час гэты паважаны мужчына быў браканьерам? Так, пане, і гэта ён навучыў мяне ставіць пасткі і закідаць вуды. Таму, калі я ўбачыў, якую ежу тут даюць, а яна зусім не падыходзіла для такіх далікатных страўнікаў, як у нас, я звярнуўся да свайго старога рамяства. Гуляючы каля лесу пана прынца, я паставіў некалькі пастак на звярыных сцежках.
а адпачываючы на беразе сажалак яго светласці, закінуў туды некалькі вудаў. Дзякуючы гэтаму, у нас няма недахопу, як можа засведчыць пан, ні ў курапатках, ні ў трусах, ні ў карпах, ні ў вуграх. І ўсё гэта лёгкія, здаровыя стравы. Самае тое для хворых. А віно? Спытаў Д'Артаньян. Хто пастаўляе віно? Ваш гаспадар? Так і не так адначасова, пане. Як гэта? Так і не. Дае яго ён, гэта праўда, але не ведае, што мае такі гонар. Патлумач, мушкетон, твой аповед напоўнены вельмі павучальнымі рэчамі. Вось-вось, пане. Так здарылася, што ў сваіх вандроўках я пазнаёміўся з адным іспанцам, які аб'ездзіў паўсвету і нават пабываў у новым свеце. А якое дачыненне новы свет мае да бутэлек, што стаяць на камодзе і шафе? Чакайце, пане, усяму свой час. У гэтага іспанца служыў лакей, які суправаджаў яго ў паездцы ў Мексіку. Лакей быў маім земляком, і мы пасябравалі тым больш, што мелі шмат падабенстваў у характары. Мы любілі ўсялякае паляванне больш за ўсё на свеце, і ён расказваў мне, як у пампасах тубыльцы палююць на тыграў і дзікіх быкоў простымі петлямі, якія прывязаныя да канца вяроўкі. Закідваюць на адлегласць 20-30 крокаў з неверагоднай дакладнасцю. Мой сябра паставіў бутэльку ў 30 кроках і з кожнага закіду абхопліваў яе пятлёй. Перад такой дэманстрацыяй мне нічога не засталося, як прызнаць праўдзівасць яго аповеду. Я пачаў трэніравацца і, паколькі прырода дала мне пэўныя здольнасці, сёння я магу кідаць ласо не горш за любога чалавека ў свеце. Дык вось, пане, разумееце? У нашага гаспадара выдатны склеп, ключ ад якога ніколі не выпускае з рук. Але ў гэтым склепе ёсць дзірка. І праз гэтую дзірку я закідваю сваё ласо. А паколькі я ўжо ведаю, у якой частцы склепа стаіць найлепшае віно, гэта і ёсць мая мэта для палявання. Вось, пане, якое дачыненне мае новы свет да бутэлек, што стаяць на камодзе і шафе. Дык ці не жадае пань пакаштаваць нашага віна і, без перадузятасці, сказаць, што пра яго думае? Дзякуй, сябра, дзякуй. На жаль, я толькі што паснедаў. Ну што ж, сказаў Партос, накрый стол, мушкетон, а пакуль мы будзем снедаць, Д'Артаньян раскажа нам, што з ім здарылася за тыя 10 дзён, пакуль ён быў адсутны. З задавальненнем, сказаў Д'Артаньян. Пакуль Партос і мушкетон снедалі, з апетытам людзей, якія папраўляюцца, і з тым братэрскім цяплом, якое яднае людзей у няшчасці, Д'Артаньян распавёў, як Араміс, атрымаўшы рану, быў вымушаны застацца ў крывікёры, як ён пакінуў Атоса ў Амьене у баі з 4 людзьмі, што абвінавачвалі яго ў фальшываманецтве, і як яму самому, Д'Артаньяну, давялося пракалоць графа Дэварда, каб трапіць у Англію. Але на гэтым адкрытасць Д'Артаньяна і спынілася. Ён толькі дадаў, што, вяртаючыся з Брытаніі, прывёз з сабой 4 выдатных коней, сабе і па адным кожнаму з сяброў. Потым паведаміў Партосу, што конь, прызначаны для яго, ужо пастаўлены ў стайню гэтай карчмы. У гэты момант увайшоў Планшэ і паведаміў гаспадару, што коні ўжо дастаткова адпачылі і што можна дабрацца на начлег да Клермона. Паколькі за Партоса Д'Артаньян быў ужо адносна спакойны, і яго моцна цягнула атрымаць навіны пра 2 іншых сяброў, ён падаў руку параненаму і сказаў, што мусіць працягнуць шлях і далей весці пошукі. Урэшце, ён разлічваў вяртацца той жа дарогай праз 7-8 дзён і паабяцаў, калі Партос яшчэ будзе ў вялікім святым Марціне, забраць яго з сабой. Партос адказаў, што, хутчэй за ўсё, расцяжэнне яшчэ доўга не дазволіць яму выехаць. Да таго ж, яму трэба было застацца ў Шантыі, каб дачакацца адказу ад герцагіні. Д'Артаньян пажадаў, каб адказ быў хуткім і спрыяльным. Яшчэ раз даручыў Партоса клопату мушкетона, заплаціў свой рахунак гаспадару і выправіўся ў дарогу разам з Планшэ, ужо разгружаны ад аднаго з коней.